У кнігарні Кастусь Цвірка. Мы прыйшлі ў кнігарню з мамай, на паліцах безліч кніг, тоўстых, тонкіх, розных самых, цэлы свет у кніжках тых. Я возьму табе вось гэту варта ўзяць. Ты пра ўсе краіны свету з гэтых кніжак будзеш знаць. Пра Аўстралію, Аляску, Чылі, Індыю, Кітай. Пра Ефратму нават казка, толькі вось, бяры, чытай. Ой, як добра, дзякуй, мама. Я пра іх чытаць люблю, толькі б знаць, хацеў б таксама і пра нашу зямлю, пра яе лясы і рэкі, пра забытыя гады, пра той шлях з вараг у грэкі і пра казкі, гарады. А яшчэ, за што не іначай, буду ўдзячна я ўдвайне, ты купі на мове нашай, беларускай кніжку мне, то ж айчыны нашай мова, мова прадзедаў, бацькоў, той мове што ні слова, дыямент жывы вякоў, ці паляк, ці грэк, ці швед там, мова ў кожнага свае. Як усе хацеў бы ведаць мову родную, і я за яе, за край наш любы, у бітвах гінулі дзяды, яе ў баях ад згубы адстаялі назаўжды. Невук, хто яе не цэніць, ці магу я здражваць ёй. Я ж не некі адчапенец, я ж не некі чужаземец на святой зямлі сваёй.